калі вы полюбілі прыгажуню і пачвару. Ты вярнулася, а папялушка скрала ваша сэрца. Але пачакай, вас проста знясе адна з найрамантычнейшых казачных прыгод усіх часоў. На якое жанюся? Здаецца, гэта была сялянка. Свет спячай кралі. Прынца, мне ж трэба быць блаславёны 3 добрымі чарадзейкамі. Мілыя. Ды праклятая адной варажбіткай. До заходу сонца ў яе 16годзе яна ўколе перст подтасцю калаў рота, ды памрэ. Але адбросьце смутак, яе абудзіць сапраўднага кахання Не можа такога быць! Гэта пазачасовая казка пра варожыя чары, захапляльнае дзеянне і ўсё, што вы маглі бажаць у дыснеўскай класіцы. Нам дапамажы, ды варажбітку гэтую забі! Не ўпускайце магчымасць валодаць дасканалай дыснеўскай казкай. Цябе! Уолт дыснеўская класіка, спячая краля. Шчаслівыя канцы. Цяпер абуджаецца на відэа. Зяне вачэй.